Растворчасць да народнага адзінства. Гомельскае аддзяленне беларускага фонду міру абвясціла старт новай патрыятычнай акцыі. Яе мэта праз народнае мастацтва заклікаць да сяброўства і згоды. Месцам правядзення абралі санаторыі Гомельшчыны, бо менавіта там можна сустрэць людзей розных узростаў і нацыянальнасцяў. Першымі сталі госці санаторыя Чонкі. Іх пазнаёмілі з гісторыяй новага беларускага дзяржаўнага свята Дня народнага адзінства, які адзначаецца 17 верасня. Далей іх чакаў канцэрт ансамбля славянскай песні «Рытмы сэрца». Артысты неаднойчы станавіліся прызёрамі конкурсаў і фестываляў народнай творчасці. Калектыў вядомы і ў Расійскай Федэрацыі, удзельнічае ў праграмах з нагоды Дня яднання народаў Расіі і Беларусі. Госці вечара пачулі казачыя, народныя рускія, украінскія і беларускія песні. Если мы будем дружны, мы будем решать все вопросы. Примеры можно много приводить. Начнем с Великой Отечественной войны. Если бы не были мы едины, мы бы не победили. После войны восстановили хозяйство. Даже взять такой период, как после Чернобыльской аварии. Мы же были едины все. Вы смотрите, практически не развалились районы в нашей области. Потому что мы были едины, у нас одна была задача. И леса у нас общие, реки общие, и вообще вот мы, мне уже за 60, и наше поколение всегда привыкло, что у нас всегда были все республики в мире и согласии жили. Конечно, хотелось бы, чтобы вот эти границы стали опять условными.